вельмі моцны ціск па сродках масавага пераказу, калі казалі, што будуць ужывацца сіла, гвалт і так далей. Таму натуральна, што сёння прыйшлі тыя людзі, якія не баяцца гэтага гвалту. Ну мы бачым, што тут некалькі тысячаў людзей выйшла на гэтую акцыю. Таму мы лічым яе як удалую акцыю. З такой грамадскай дзейнасцю займаюся яшчэ са студэнцкіх гадоў і лічу, што на сённяшні дзень для мяне, як і для Беларусі, это найбольш карысны такі выбар, хаця па сутнасці, чыста асабіста, натуральна, мне хацелася б займацца там літаратуразнаўствам, прыгожым пісьменствам, культурай, бо гэта тое, на што я вучыўся, гэта тое, што я ўмею. Але жыццё неяк так прымушае займацца ўвесь час і тымі рэчамі, якія больш неабходныя на сённяшні момант для Беларусі. З помнікам Максима Богдановича у меня звязана дастаткова шмат нейкіх сваіх асабістых ўражанняў і перажыванняў. У 87-м годзе, калі красавіку 87-го года мы бралі шлюб з жонкай, то мы кветкі складалі менавіта да гэтага помніка, ўжо больш 20 гадоў таму гэта адбылося. А ў 89-м годзе я стаў дырэктарам Максима Богдановича, які музей якога знаходіцца зусім недалёка ў Траіцкім прадмесці. Адсюль. І мы заўсёды апекаваліся гэтым помнікам, глядзелі, каб тут было прыбрана і каб ён меў адпаведны належны выгляд. Muzej Maksima Bogdanowicza, kiedy on był dyrektorem, stał pełnością biurusizowany w sensie kulturno-mownym. Te wieczaryny, te rzeczy, jakie robili się w muzeju, stworzyli jeden z najważniejszych kulturnych centrów Mińska. Покуль я асабіста пазнаёміўся з Алесем Бялацкім, ягонае прозвішча было мне ведамае з канца 80-х гадоў, калі менавіта ўпершыню быў арганізаваны і разагнаны мітынг у Курапатах. Ягоная дзейнасць грамадска-палітычная пры незалежных студэнцкіх структурах, а потым пры Беларускім народным фронце. І тут мне потым нечаканасцю было адкрыццё яго як чалавека, які ёсць dobrym znatokom białoruskiej literatury, człowiekiem, jaki wiedzie literaturę, rozumie literaturę, no i tak сказать, ma niebłogoje pióro jak literaturny krytyk. Мне хотелось бы верить, что вы хочете вырай, моя сумная лебедь. Я уже не был тут некалькі гадоў, хотя и живу неподалеку, довольно часто ходжу. Але в гэтым доме колись месціўся дом літаратара. Я спадзяюся, што некалі ён вернецца ў гэтыя сцены, але дом гэты забрала адміністрацыя прэзідэнтаў пісьменнікаў і выкарыстоўвае пад свае патрэбы. Але з гэтым домам звязана вельмі шмат, што з беларускай літаратурай і вось з гісторыяй майго пакалення, тых людзей, якія пачыналі сваю творчасць у 80-е гады. Тут стваралася літаратурнае аб'яднанне тутэйшае. У 87-м годзе 7 асобаў, сярод іх быў і Анатоль Сыс, і Славамір Адамович, і яшчэ некаторыя маладыя людзі. І я таксама. Мы вырашылі стварыць гэтае моладзевае аб'яднанне маладых пісьменнікаў. У тую пару тутэйшыя былі істотныя хутчэй не ў сваёй эстэтычнай літаратурнай функцыі, а у грамадзянскай і палітычнай.
Що, власне кажучи, це тутейші організовували, ці подавали заявку на слинні дяди 88-го года. Гэта тутейші ладили різні акції, які адражалі і аднаўлялі Беларусь. Бачите, тутейшим литература не была на первом плане. У тутейших на первом плане была Беларусь. А литература была только одним со сродков отражения и реализации национального проекта. Цікавыя былі часы, бо гэта быў першы у нас такі, і, мабыць, ці не апошні дэмакратычна абраны гарадскі савет. І мы мелі даволі вялікую уплывовую дэмакратычную фракцыю, якая называлася «Дэмакратычная плынь». І гэты савет, наш гэты созыў, ён існаваў з 90 па 96 год. Вось, і гэта былі пераломныя часы таксама і для Беларусі, і мы дастаткова актыўна спрабавалі ўздзейнічаць на тыя працэсы, якія адбываліся ў той час у Беларусі. Я нагадаю, што гэта быў час развалу Савецкага Саюза, час станаўлення беларускай незалежнасці. Нам удалося прыняць рашэнне пра ўзняцце над Менскім гарвыканкамам, гарсаветам бел-чырвона-белага сцягу. Это рашэнне было прынята на 2 тыдні раней за пастанова пра дзяржаўнасць бел-чырвона-белага сцяга. Я думаю, што рашэнне нашага гарвыканкама, нашага гарсавета падпіхнула таксама дэпутатаў Верхоўнага Савета да гэтага рашэння. І я ўжо адчуваў, што вось-вось мы як бы гаварылі пра тое, што мы павінны абмяркоўваць гэта рашэнне. Заўтра будзем ставіць гэта рашэнне на галасаванне. І таму прынёс з музея, дзе ў мяне на той час ужо стаяў у фае, бел-чырвона-белы сцяг. І пару тыдняў, пакуль не страпаўся канчаткова, вось мой сцяг вісеў над Менскім гарвыканкамам. И не убачить просвету у небесах ушами я расстану до свету. Калі мы ў 96-м годзе стваралі праваабарончы цэнтр «Весна», на той час была адна толькі праваабарончая арганізацыя «Беларускі хельсінскі камітэт», і яны не паспявалі ахапіць увесь той абсяг праблемаў, які ў нас паўстаў з прыходам да ўлады Лукашенка, скажам так. Вось, і таму мы ўзялі на сябе вось гэты цяжар дапамогі ахвярам палітычных рэпрэсіяў. Гэта было такое найбольш балючае месца, куды біў рэжым па дэмакратычнай апазіцыі, штрафуючы людзей, саджаючы людзей на суткі. Дякую Богу, што ёсць такі арганізацыя як «Весна», таму што калі сидзіш, напрыклад, тут в Менску, а калі разумееш, што ў Менску няма ніякіх тваіх асабістых рэчаў, то бок там ніякіх портак, каб перапрануцца можна было. І калі з ніадкуль проста прыходзяць людзі нейкі, там бачыш невядома прозвішча, іх луціш, што гэта моя сястра, што гэта мой брат, і тады прыходзіць перадаш там нейкае адзенне, нейкае харчаванне, ствала, хаця б просто разумееш, што ёсць людзі, якія ведаюць аб тым, што тут сидзіш і што яны хвалююцца цябе. Просто дзякуй Богу, што вось яны ёсць. І калі б не яны, было б, напэўна, больш цяжка сидзець. Там былі канфіскацыі маёмасці, там былі пераслед сем'яў і вынас гэтай маёмасці сямейнай з хатаў. Это заўсёды нейкія такія яшчэ чыста асабістыя трагедыі чалавечыя, за ўсімі гэтымі сухімі пратаколамі складаюць, як бы стаяць. І колькі людзей было пазбаўлена працы за гэты час, колькі было выгнана з вучобы,
колькі была збіта, вось, і мы стараліся і стараемся зараз нейкім чынам мінімалізаваць вось гэтыя наступствы рэпрэсіяў, дачынення да актыўных грамадзянаў, грамадскіх, там, палітычна актыўных грамадзянаў. Wiosna, між іншым, як одна з тих організацій, повстримала тотальний розпад, розбиття білоруської демократичної громадськості. І вона була одним з тих факторів, які дозволили утримати тою віру у сенс змагання за демократичну Білорусь. Його кандидатуру була менавіта об'явлена як у Нобелівську премію. Так склалося, що гэта навіна Алеся Białacka заспела акурат у нас у Białegostoku у редакції Ніви. І гэта быў такі вельмі файная рэч, бо ён прыехаў просто па сваіх справах, мы сустрэліся ў редакції Нівы, размаўлялі, і тут менавіта на сайтах з'явілася інфармацыя. Вось гэта вылучэнне на Нобелевскую прэмію для Беларусі гэта не ёсць свята. Это ёсць сапраўды вельмі трывожны сігнал, вельмі трывожны званок пра тое, што робіцца на сённяшні дзень Беларусі. Гэта ёсць гэта парушэнне ўсялякіх нормаў нармальнага чалавечага жыцця. І я думаю, што беларускія ўлады мусяць сур'ёзна задумацца пра далейшай перспектыве развіцця нашай краіны. Мы стаім каля будынку былога беларускага гуманітарнага ліцэю. Гэта ёсць пэўны сімвал эпохі сучаснага грамадска-палітычнага, сказаў бы, жыцця. Чаму? Бо некалькі гадоў таму з гэтага будынку ліцэй быў гвалтам выгнаны, нягледзячы на пратэсты дзяцей, нягледзячы на пратэсты грамадскасці. І зараз тут знаходзіцца суд цэнтральнага раёна горада Менску. Вось там, дзе вучыліся яшчэ пару-тройку гадоў таму дзеці, зараз тыя ж самыя падросшыя нацыянальна сведамыя дзеці судзяцца, атрымліваюць суткі штрафу і трапляюць у вязненне. Тое, што мы бачым, як моладзь, это ж нашыя дзеці фактычна зараз ужо выходзяць на гэтыя дэманстрацыі. Дзеці па 17, па 18, па 19 гадоў, як яны адчайна змагаюцца за нацыянальную сімволіку, за беларускую мову, як яны імкнуцца гаварыць па-беларуску. Гаворыць пра то, што ўсё ж такі тое, што мы пачыналі рабіць 25 гадоў таму, яшчэ на пачатку 80-х гадах, што яно не пайшло ў пясок, што яно дала вось нейкі плён. Гэты працэс ідзе. Я абсалютна перакананы, што пройдзе не шмат часу, і мы будзем святкаваць Дзень незалежнасці ў іншай сітуацыі, у значна больш спрыяльнай сітуацыі. Мы будзем яго святкаваць на дзяржаўным узроўні. Моя сумная